Сын стоял на остановке, ехал в поликлинику. Подошла к нему дочка. Подъехали бусик. Дочку забрали, а потом и сына, говорит, заберем тебя для выяснения личности. Дачку спадара Уладзіміра Юлію Михайлаву абвінавацілі ва ўдзеле ў акцыі з парасонамі. Шпацыр адбыўся ў Менску за дзень да затрымання 6 красавіка. Дочку посадили, дали 25 суток как бы за участие в каком-то мероприятии, хотя она была дома 100% в этот день, 7 числа. Знаю, что дома была. А сын тут вообще занимался, работал. Тут уехал в поликлинику ну, к врачу. И забрали для выяснения личности и дали 5 суток. Сястра Юліі Пятра ў гэты момант спрабавала да іх датэлефанавацца. У нее был недоступен телефон, так же, как и у брата, который вместе с ней поехал на учебу в это же время. Начала беспокоиться, и, как оказалось, ее на самом деле задержали. Вот, кстати, сестра, подруга нарисовала ее портрет. Лілія таксама чакае суда. У той жа дзень 7 красавіка яе затрымалі побач з бацькоўскім домам. Вышла вот на дорогу, подъехала машина сзади маленькая, ну, обычная машина, и меня попросили проехать в центральное РОВД. Сотрудники показали свое удостоверение и, ну, как бы попросили проехать с ними. Я спросила, в чем проблема. Объяснили, что ну, у них есть основания полагать, что я гуляла с зонтом, а на месте в центральном РОВД уже разберутся. Маці арыштаваных у той дзень была ў дома адна. В двери постучали, я подошла, там стояло около 10-15 человек. Мне показали постановление на обыск, но я растерялась, я просто не смогла сконцентрироваться, чтобы его прочитать. Я очень испугалась. Открыла им двери, они вошли, быстренько разбрелись по всему дому и начали производить обыск. Полочки, все поднимали, все проверяли, все. Ператрус доўжыўся 4 гадзіны. Спадарыня Тацяна так і не ведае, што для яго стала падставаю, ды што ў яе шукалі. Смотрели, нет ли здесь чего такого подозрительного, проверяли всю одежду, потом вот, ну, весь шкаф проверяли. В частности, изъяли вот такое платье поменьше размером. Сказали, что в нем антигосударственная символика. Апроч дзіцячай сукенкі міліцыянты вынялі два парасоны, а спадарыню Тацяну затрымалі. Когда был суд, я узнала, что меня обвиняют в том, что я якобы сопротивлялась, когда с дома шла в машину. Мне присудили 5 суток отбывания на Окрестина. Нягледзячы на хваробу лёгкіх у спадарыні Тацяны, камеру, дзе яна сядзела, залівалі хлёркаю. Не гаворачы ўжо пра тое, што на чатыры ложкі ў камеры было 20 асобаў. Адмыслоўцы гэтую сітуацыю каментуюць такім чынам. Нужно обязательно подавать жалобу в прокуратуру на условия содержания того или иного района. Да, мы со стопроцентной вероятностью получим ответ, что все в соответствии с законом, но тем не менее под каждым ответом будет стоять подпись должностного лица, вот, который бездействует при заявлении о пытках. Бездействие – это уголовно наказуемое деяние, и при смене режима обязательно эти люди будут привлечены к уголовной ответственности. У сям'і Михайлавых сямёра дзяцей. Старэйшыя цяпер жывуць за мяжою. На сегодняшний день в Беларуси из девяти членов семьи живет семеро, и в тот день на четверых из нас, ну, на четверых членов семьи были составлены протоколы. Малодшую дачку таксама хацелі забраць, але не здолелі яе знайсці. Такі сканцэнтраваны ціск на сваю сям'ю Михайлавы ўспрымаюць аптымістычна. Понятно, что зло — это есть 10 заповедей. Не кради, не убивай, не прелюбодействуй, не произноси ложного свидетельства. Да, ложного свидетельства на ближнего. Ну, это есть грехи к смерти, скажем так. Человек за это понесет, как нарушая законы Ответственность. Природы, если ты будешь прыгать в небоскребы, ты разобьешь. Такие эти духовные законы нарушая. То же самое человек понесет ответственность. Но ничто ж не проходит, ну, бесследно, скажем так. Увосень мы апавядалі пра вядомага сківічна-тварнага хірурга Андрэя Любецкага. 11 кастрычніка яго жорстка затрымалі ў ваколіцах Нямігі. Куда он хотел ударить, я успел поднять плечо, может, в голову, и мне попало прикладом по плечу, ударили по ногам, я упал, и сверху прикладом ударили по голове, на затылке здесь, ну, ссадина, которая потом кровила. Выбітнага хірурга штрафавалі на 5 базавых, але на працу ён выйшаў толькі праз 3 дні, якія правёў у жодзінскім ізалятары. Спадар Андрэй тады зафіксаваў атрыманыя пабоі, але вінаватых ніхто нават і не шукаў. Пры гэтым ціск на хірурга працягнуўся. Мой работодатель пошел в министерство, его вызвали вдруг неожиданно. И у меня, в принципе, тогда закрались подозрения, я уже догадался, по какому поводу. Я высказывал свою позицию в отношении силовиков, так называемых, за то, что они так поступают с людьми, с народом. Я сказал, что я не буду их лечить. Вернее так, экстренную помощь я буду оказывать, а плановую нет. Нягледзячы на вышэйшую катэгорыю, вялізны стаж працы ў дзяржаўных ды ў прыватных клініках, безліч вылекаваных пацыентаў, у студзені Андрэя Любецкага звольнілі. Хірург дагэтуль не можа ўладкавацца на працу. И даже говорили: «Приноси документы, мы отправим в Министерство здравоохранения, и пусть они нам официальный ответ дадут, почему нет». Но потом они дали заднюю, наверное, ну, не захотели связываться. Мне устроиться, может быть, я не знаю, менеджером или еще кем-то. Потому что официально я работать не могу, неофициально это чревато. Але на гэтым сям'ю ў спакоі не пакінулі. Уначы на 1 красавіка да Любецкіх прыйшлі з ператрусам, нават у кватэру, дзе пакуль ніхто не жыве і амаль няма мэблі. Ну вот то, что можно открыть, они как бы пооткрывали, заглянули везде. А вот там, где, например, в другой комнате я ручки не приделал, сделал вид, что я хочу открыть, не получилось, махнул рукой, ну и ладно, как бы всё. Спадар Андрэй быў перакананы, гэты ператрус — наступства ягонай актыўнай грамадзянскай пазіцыі. На момент, когда мы уже здесь были, мне дали почитать бумагу, она вот здесь лежала, я пробежался, и мне сразу, я не понял, почему фигурирует супруга моя. Я задал вопрос, он мне сказал: «Ну, это нормально, так положено, все, ну, положено и положено». Пазней высветлілася, жонку Андрэя затрымалі, а праз некалькі дзён на АНТ выйшаў фільм «Манкурты 3», дзе Наталлю Любецкую вінавацілі ў дапамозе Ігару Макару і здрадзе радзіме. Они оба родом из Гродно, учились в одной школе, но там не встречались, разница в возрасте 12 лет. Зато мать Любецкой в той же школе была учителем. Именно так, через мать, они и были знакомы. Праз 2 дні пасля затрымання Наталлю выпусцілі. Кто-то задержан, а кто-то уже на свободе. Обе девушки дома со своими семьями и детьми. Наталля Любецкая працавала ў чацвёртай дзіцячай стаматалагічнай паліклініцы. Пасля паказу фільму яе звольнілі. Какое-то кино сняли, показали по телевизору, там нет никаких доказательств, человек, по сути-то, не виноват. Далеко и суда не было, и даже непонятно, есть ли дело возбуждено или нет. И человека за это берут и выгоняют просто-напросто. У сям'і Любецкіх чацвёра дзяцей. Цяпер сужэнцы мусяць вызначацца, што рабіць далей. Не знаю, может, вдруг и завтра нас или ее, или нас вдвоем дернут, как бы, и что-то там продолжится. Поэтому мы в таком состоянии подвешены. Ці можа працадаўца звольніць працаўніка за грамадзянскую актыўнасць? Як аспрэчваць вымовы ды бараніцца ад палітычнага пераследу? Даведайцеся з нашай наступнай рубрыкі «Ведай свае правы». Паводле звестак Белстату, сёлета ў студзені са сферы аховы здароўя звольнілі на 754 асобы болей, чымся прынялі на працу. Агулам жа ў айчыннай медыцыне застаюцца вакантнымі каля 6 тысячаў працоўных месцаў. Тым не менш, звальненні з палітычных матываў працягваюцца і набіраюць абароты. Наколькі сітуацыя адпавядае беларускаму заканадаўству, мы абмеркавалі з прадстаўніком Свабоднага прафсаюзу беларускага. Ці лічыцца арышт па адміністратыўным артыкуле прагулам на працы? Это незаконна, бо гэта не ёсць свядомы учынак чалавека, які зрабіў гэта з уласнага жадання. Таму гэта нельга лічыць праступкам, а дысцыплінарнае пакаранне толькі за праступак, калі чалавек свядома нешта зрабіў, так сказать, парушэнне працоўных норм. Ці магчымае звальненне без папярэдніх вымоваў ды зафіксаваных парушэнняў з боку работніка? Это звальненне па сканчэнні кантракта. Але там папярэджанне як бы за месяц павінна быць, але там не трэба ніякіх падставаў для таго, каб звольніць чалавека. Калі кантракт заканчваецца, наймальнік вырашае, што працягваць кантракт не будзе, і калі у калектыўнай дамове няма Так сказать, там конкретных пунктаў аб тым, што наймальнік абавязан заключаць контракт, напрыклад, з тым работнікам, які працуе там 20 гадоў на прадпрыемстве або які, так сказать, мае там траіх дзяцей, то ён можа яго не перазаключыць. Ці ёсць прафесіі, якім забаронены ўдзел у грамадскім ды палітычным жыцці краіны? Любы грамадзянін Рэспублікі Беларусь мае правы, гарантаваны Канстытуцыяй, і Канстытуцыя гарантуе, што кожны мае права удзельнічаць у палітычным жыцці. Таму што тут абмежаванні могуць быць толькі там у працоўны час, ты не маеш права гэта рабіць, таму што там этычны кодэкс або там правіла ўнутранага распарадку або нешта такое. Абмежаванні, якія, так сказать, не касаюцца наогул усіх правоў чалавека. Ці дазволена адкрытае выказванне палітычных поглядаў на працоўным месцы? Калі забараніць, так сказать, палітычныя выказванні ад прадпрыемстве, трэба забараніць вылучэнне кандыдатаў ад прадпрыемств, тым ліку тыя арганізацыі, які ёсць там, якія маюць нейкі палітычны, удзельнічаюць у палітычным жыцці, ты ж Белая Русь, БРСМ, там Саюз жанчын, то есть ўсё тое, все тыя структуры, на якія апіраецца рэжым сёння, і прафсаюзы ФПБшную ў першую чаргу. Ці можа каментар у сацыяльных сетках стаць прычынаю звальнення? Калі чалавек асуджаны за крымінальнае злачынства, вынесены судовы вырак, тады чалавек можа быць звольнены. Да гэтага моманту не. Як можна аспрэчыць вымовы ды звальненне? Супрацьдзеянне работніка якое можа быць? Звярнуцца, так сказать, камісія па працоўных спрэчках ёсць на прадпрыемстве, абскардзіць гэта там. Калі гэта там не, так сказать, ну, звычайна там таксама складана, того што камісіі это ствараюцца таксама такім чынам, каб усе рашэнні наймальніка праходзілі. І наступны крок — это звяртацца ў суд. Дзе аспрэчваць палітычна матываванае звальненне? З правового пункту гледжання гэта парушэнне, і чалавек, звярнуўшыся ў суд, павінен быў суд яго аднавіць на працы. Толькі ці здольны гэты наш суд прыняць такое рашэнне, это іншае пытанне. Але ўсё ж таки звяртацца трэба, таму што гэта доказ таго, што, так сказать, ёсць парушэнні і што ты не прызнаеш сябе вінаватым. Падсумуем. Адміністратыўны арышт не можа быць прычынаю вымовы на працы. Канстытуцыя дазваляе браць удзел у палітычным жыцці ўсім грамадзянам. Звольніць за каментар, пакінуты ў сацыяльных сетках, могуць толькі калі ён прызнаны крымінальным злачынствам. Палітычныя вымовы і звальненні трэба аспрэчваць у судзе. 14 снежня ў Менску планаваўся чарговы марш пенсіянераў. Все, сняла и пошли. Видишь? Але сабрацца людзям не далі. Затрымалі папросту ўсіх, хто быў на плошчы Незалежнасці. А это? Пришли, налетели тучи черные, нас схватили, связали, кидали в автобусы, доставили в РОВД. В результате мне присудили 30 базовых штрафа. Александра Шестакова працуе ў школе педагогам дадатковай адукацыі. Адмыслоўцы з 45-гадовым стажам працягваць кантракт не плануюць. При этом родители моих учеников уже ищут помещение, которые сказали, что будут оплачивать сами, будут платить мне зарплату, я буду продолжать работать. Спадарыня Александра даволі актыўна карыстаецца сацыяльнымі сеткамі. На пачатку красавіка гэта стала прычынаю для ператрусу. Ну и мне разъяснили, что в ноябре месяце мной был оставлен комментарий под постом. Комментарий состоял из одного слова «тварь». Я пояснила господам, обыскивающим мой дом, что этот пост был оставлен этот комментарий был оставлен предыдущему комментарию, который состоял из трех строк, просто написанных матом. Вынялі ў спадарыні Александры тэлефон ды ноутбук. Праз 4 дні міліцыянты вярнуліся. Цяпер забралі саму настаўніцу і павезлі яе чамусьці ў Магілёў. Мне позволили собраться, хотя не сказали, что я буду задержана. Я спрашивала, но я понимала, что буду. Поэтому я взяла с собой кое-какие вещи. Сын мне быстренько сделал бутерброды. Другі сын у гэты момант акурат быў на магілёўскай трассе. Я посигналил, когда они проезжали, и мама увидела, смогла увидеть меня на сиденье, улыбнулась, я ей показал, типа, не переживай, подмигнул, все в порядке, я рядом еду. Видимо, это стало сигналом, радость мамы стала сигналом к недовольству товарищей, ехавших вместе с ней в машине. У выніку на ўездзе ў Магілёў Паўла сустракалі прадстаўнікі ДАІ. У меня есть основания подозревать, что у вас перебиты номера. Я говорю: «Скажите, вы инспектор, нормальный человек или нет? У меня в техпаспорте, который я вам показал, написано, что номера видоизменены. Я не могу прочитать номера». «Так наклонитесь, — говорю. Я не собираюсь наклоняться. «А как вы, — говорю, — собираетесь читать номера ВИН-код автомобиля, если вы наклониться не собираетесь?» Я его не вижу. Пра тое, што ў Паўла быў аўтамабіль, цяпер нічога нават і не нагадвае. Техпаспорт забрали, все, что можно было забрать, забрали все, ничего, то есть не дав взамен просто никакого подтверждающего документа. Цяпер Павел ездзіць на машыне знаёмага. Адмыслоўцы ў такіх выпадках раяць. Но тут нужно понимать, что ВИН-номер может повреждаться в результате эксплуатации автомобиля, воздействия неких внешних там погодных условий и прочее. Если говорить о том, что не выдано никаких документов, ну, конечно, такого быть не должно. Документы об изъятии, скажем так, какого-то имущества, любого, должны, безусловно, составляться. Действия сотрудника можно обжаловать в вышестоящую организацию, в прокуратуру, в суд. То есть законодательство позволяет это делать. А каким будет результат, говорить тут не приходится. Надо писать заявление и ждать официального ответа. У Магілёве Аляксандру Шастакову на 3 дні пасадзілі ў ізалятар. Заставили раздеться догола. Руки сковали, можно сказать так, что мне было больно. Когда я попросила ослабить, девушка, которая старшая, которая обучала младшую, как это делать, сказала: «Это мы еще к вам лояльно относимся, это мы вас еще не бьем». Было вот Такія дагляды паўтараліся па тры разы на дзень, а спаць нашай гераіне даводзілася на голых дошках. На второй день я сообразила, налила в двухлитровую бутылку воды, это была моя подушка. Каб не пачалася дэпрэсія, Аляксандра Шастакова з сукамерніцамі прыдумалі забаўку. Пока я им рассказывала какие-то байки, я прятала под какую-то из крышек. И надо было угадать, под какой крышкой находится твой шарик. Но если ты угадал, значит, твое желание сбудется. Не угадал, значит, не сбудется. Ну и понятно, это же было вот так, как наперстки. Это было очень смешно. Мы хохотали так, что наши надзиратели не понимали, что происходит. Они каждую минуту к нам там заглядывали. Ну, мы веселились, да. Цяпер спадарыня Аляксандра чакае суда і захапляецца неверагодным падтрыманнем ад беларусаў. И столько поддержки от людей незнакомых даже. Незнакомые люди пишут, что я хочу вам помочь. Ученики наши с мужем, которым сейчас уже за 40. Пішыце нам на адрас. Глядзіце нас на старонцы belsat.eu. А таксама заходзьце на нашу старонку на Facebook ды ў іншых сацыяльных сетках. Дасылайце відэа і фота, што сведчаць пра парушэнне правоў чалавека. Нам блізкія вашыя справы.